чувство у мяне было. То шок, то колапс. А потом пункцию довелося брать. Нигде иголка, хоть лопни. Ведаешь, Галка, видать, я ніколи не смогу привыкнуть до пакуту людей. Амаль фізично відчуваю той же боль, що і яны. Ну і даремно. Хочеш їсти? Любая, коли врач помирав з кожним своїм хворим, медиком не засталося. Такий славний хлопчук, розумний в очі, температура 39,6. Ведаю, що йому болюче, але ніводного стогну. Зато і матір допекла усім. Ой, ты еще не ведаешь, что врачи наживают свой инфаркт только от своих пациентов. У нас у отделении самый тяжкий день – четверг, день споткання. Чому ти вибрала психіатрію? У мене шмат сябров, які мають потребу в леченні. Напевно, психіатри усіх лічать ненормальними. Усіх, не усіх, а вір моєму слову, що завтра будуть лечити тих, хто сьогодні тільки відчуває себе здоровим. Поклепників, скандалістів, а людей з древним настроєм у першу чергу. Гала, а чому ти розійшлася з мужем? Навошта гэта табе? Я же тебе кохала. І ти його. І гэтага дастаткова. А хіба ні? Светка, не забивай себе голову всяким глупством. Я просто хочу разобраться, чому люди розходяться. Неужо, Щоб я кого-небудь покохала. неужо у твоей годы я была такая же? Я к тебе, татуля, пустил одну в дом. Не зразумела. А я не пускала. Хотел, щоб я поступала у його інститут. Я відмовилася, приїхала у Мінськ і поступила сама. Погляди в окно. Учора увечері, коли ми виходили з клініки, він стояв на тим же місцем. Это свояк одного из наших пациентов. Вот гляди, познайомиться, а потім, а чим ви його лечите? А чому одіте порошки, коли нашого сусіда лечили таблетками? Чому так довго не воює? Операційний день. Ти упевнена, що я на операції? Коли я проходила мимо, вона була там. Як думаєш, що їх? За сколько? Откуда я ведаю? По-моєму, нічого. Правда? Невже йому може подобатися? Сухар, подвоєнний мал подорожить для його за любу жінчину. Що ти розумієш у мужчини? Ти справді? Справді. І горе тому, хто стане на моїй дорозі. Інший раз мені здається, що ти можеш забити чоловіка. Клейон этого заслуговує. Халат борщ і рветься від миття. Нам з тобою ділити нема чого. Сьогодні розгляжу його ліпше. Пойдем разом у басейн. Покуль що у мене є час. Мені не чекайте. Я доскою. Що? Галка, хотим. Человек и человечество. Дилемма. Электронная машина. Таких нет.
той ж самий. Калі так гаворыць вялікі вучоны, атрымліваецца навічна. Постой, ну что? Ты про что? Я анализ. Анализ? А, твой. Вядома, адмоўны. Спас сеньоры. $6. Ого, на Западе ты был бы миллионером. Ты не помылился? Не помылился. Поможи распласти карту. Санитарка, работа. Уявляешь, стою за операційним столом, і раптом у вачах усё поплыло. Калі б не падтрымалі, повалилася. Яшчэ не привыкла. Я оперирую з 4-го курса. Колькі драматизму у музыцы. Ты ператомилася. Навошта выключив? Голова трощить. Знову нашивав у лабораторії? Кто-нибудь повинен наблюдать за аппаратурой. Обедал? На рагу продавали пирожки с повидлом. А сколько? Кольки можно так прожить? Ваши уже разошлись, а? Напевно. А сколько? А ты веришь у сны? Дивно. Студент 6-го курса. Без 5 минут ураж. Гэта я до того, что 6 годов вручаешь теорию разлитого торможения, а потом читаешь у газете, что есть человек, який 20 год обиходився без сну. Значит, не веришь? Я принципово супраць психоанализу. Вечером я долго читала, а потом мне приснился зимний сон, нібито я йшла над глибокою прорвою, і раптом сорвалась. Жах, лячу вниз, і ось-ось розоб'юся об каміння, але підхопили мене душі руки. У тебе є скорая куртка? Причем тут куртка? Ён був у куртці. Треба спать зачиненной форткой, а вечера повинна быть легкой. Боже, який раціоналізм. С кем ты оперировал? З шефом. Як ён працює? Бог! Гэта культура. Сюда, давай. А ведаеш, ён мяне похвалив. Очень. Я ще чого захотів. Стою за дверима, а ён говорить: «Малайчина дівка, ви про яє ще почуєте. И что себе? Завтра полетиш? Ага, завтра. Белград, Адріатика, а я ж ніколи не бачила моря. Зимка, люди з'являються і зникають, а море... Привезеш мне великого краба? Думаешь, будет часто забавы? Помыляешься. А сколько? Там зберуться ученые з усього світу? Вода что? Ось гэта здорово. А ведаеш, я ўсё ж стамілася. Пайсці поплаваць ці што? Тебе треба частей бывать на свежем поветре, споживать витамины. Дыялог пенсіянераў. Скажыце, а вы крапіву прыкладаеце? Гэта по-італьянску? По-испански. Напруженная праца потребует активного отпочинка. А приедешь назад, я познакомлю тебя с нашими. Есть ничто студентки. Ведаешь, я старомодный. Мир, ты что хочешь, обязывает. Ну и что? Как чего-нибудь досягнуть на вусы треба на день 18, 20 годин отдавать ей. Все життё легковать артыкуч. Я долго думал и пришел до вывода. Мне не треба заводить семью. Что ты сказал? Женщины потребуют уваги, а я дни и ночи повинен проводить в лаборатории. И это все? Мало. При таких, як ты, психіатры говорять. Гэта наш товарищ. Буду приходить додому поздно, раніцей,
знов на працю, розмовляючи з жонкою, ці забавляючи дитя, буду думать про морских свин, их ворог. Это не так смешно, як здається, задоволить кого-нибудь такие рост. Я Ницше читала. Юная актриса вышла замуж за 60-годовых романов. Коли гэта так, яе можна зразумець. Шакаю тебе 10 за город. Ого, без подпису, але почерк знайомый. Дай сюды. Ты ведаешь, кто это? Нет. Одна настойливая особа. Мабуть, ёсць подставу. Майское свято, довольно банально. Компания на даче. Дорого не обошлась эта ночь. Иди, яна чакае. Призначившись в ткани, она забила одну помылку. Ехать тут 40 минут. Ну і мужчины тебе. Только никому не рассказывай. Меня закрепила одна идея. Каб яна справдзілася, треба потратить 2-3 годы, а то и все жыццё. И не только мое. Але, калі пашанцуе, чалавецтва уздыхне, спалёк, Калі ж няўдача, добьются другие. толькі фанатики и добиваются главного поста. Им, калі бы мне, можно было взять жену. Я ведаю, а сколько? Усяго доброго. Алло, Вера Сергеевна, я только что говорю с Изгой. Нет, ни об чем не догадывается. Пошла в бассейн. Яны пайшлі ў гардэроб. Якое неба! Ты павінен мяне пазнаёміць. Заўсёды знойдзецца тып, які сапсуе настрой. А калі гэта каханне, ніколі не гавары слоў, сэнсу якіх не разумееш. Пастараюся пазнаёміцца. І гэта кажа галоўны кансультант міністэрства. Ты цынік з галавы да пятак. Перадыхні. Цябе магіла выправіць. Альбо жонка. У чым ты бачыш сэнс жыцця? У тым, каб не задаваць недарэчных пытанняў. Уяві, заўтра ўсё да гары нагамі. Што ты успомніш? А калі гэтага не старыцца? Па Фрейду чалавек, прав інстынкту, імкнецца да асалоды. Як бы мы не абураліся, але, на жаль, ён кажа праўду. Жывём толькі раз цікава. Як є імя? І гэтага не ведаеш. Чакай. Добра, існуе 100 спосабаў знаёмства з дзяўчатамі. Я карыстаўся 101. Напрыклад,
наприклад, Станей та дьявол Таня. Ідуть. Назирай и учися. Скажите, а где тут ремонтують обуток? Вас бабуля учила знайомиться. О! Що з вами? Що вам від мене треба? Ми студентки медицинського. Есть у вас який-небудь документ? Ось я ще бюрократ. Покажи йому студентський. Святлана Михайловна, 6-й курс. Мені лепш, правда. На жаль, як кажуть на уроку англійської мови, my friend Максим, my name is Вадим. І часто ви так забавляєтеся? Это не забава, суровая необходимость. Ніщо собі, жарт. Годину назад ми бачили, як вмирає чоловік. Так ладно, не подлишку. Але кажуть, на земном шаре 8 миллиардов человек. И в кожную секунду некто помирает, и некто нараджается. На смерть треба глядеть по-философски. Ви часом не самодійності? Як на сповіді, ён економіст, я інженер. А так само майстер спорту по плаванню. Тяжей за все для поэта тримать язык за зубами. Ти молодий чоловік, пише вірші. Поэт? О, коли б я умела писать верши. Друковались? Давно пишете? Я ще у школі почав, як у матці спочатку наполохалася, повела до доктора, той виписав горькие пилюли і порадив обливатися холодной водой. Не помогло. Ось і Інка. Так поздно. Затрималися у операції. Неужели были еще операции? Были, а что? Один шизофреник мне казал: «Коли ласка, не лечите меня варьятом, ну, мне пора. Гала, дети будут заикаться. Светка, ты у меня питала, чему я разошлась от мужа. Так вот, знайшлась на карте. Силком хотела отобрать. И как бы быть покинутой, мало. Хай молодые люди учатся». Скажите, где я вас мог бачить? На ура, я там не бываю. Інка, я не можу навчись плавати. Цікаве ім'я. А по батьку? Я Ухимовна. Комбинация норвежского с беловежским. А ви, хлопчики, у який клас ходите? Осталые. У пятых. Інка, Максим пише верши. Соправдные вірші даются только женщинам. А вы что пишете? А повесть? Роман? Я не пишу романов. Я их заводжу. Дякую за шесть. А то мне частей говорить комплімент. Натурально. Ваши воши закликают до кохання. Кохание? У век нейрохирургии и молекулярной биологии мой шеф, проникая скальпелем у сердца, але говорит, что ни разу не потрапил там на кохание. Вы хочете себе у гэтым пераканаць? А чему мне тут присвятиться в идеи и отмовиться от кохания? Я веду такого человека. У мирный час глупство. От якого ханжи вы гэта чулі? У мирный час человечества веде борьбу с хворобами, голодом, тимрошальством. Не, вы нас разыгрываете. До речі, чоловік, який відмовляє кохання, не має права на існування. Поглядіть на природу, пустоцвети гинуть. Але ж ёсць прыклады, калі людзі не ведалі кахання, а між тым іх імёны дзівуць. Скажыце, а у вас ёсць скураная куртка? Хочете купить? Якая ваша цена? Я сур'ёзна. Купите вчорашню фізкультурну газету. Там є здимок. Як просто. Я мог бы зараз показать вам куртку. Яна у меня дома. Тут недалеко. Дякую за кампанію. Цікаво було довідатися, що громадство є ще далеке від досконалості. До побачення.
побачення, хлопчики. Калибр шурок. Послезавтра на возере у 5. Яшчэ ніколі дзядзька з роду не бачыў гэтулькі народу. Саюю, готов пойти на край свету. На край свету? Гэта вельмі далёка. Як табе кінга? У мяне дома бутэлечка віскі. Адзем? Света, заезали. Я хотела повторить. Як ти наплавала? Стараецца, але ў плаванні галоўнае плывучасць. Вода – гэта накшталь, капрыз ды дзяўчыны, з якой трэба ўмець абыходзіцца. Калі вы хоць раз пакінеце іх разам, я здыму з вас галаву. Гэта вы дарэмна. Ён добры хлопец. У кожную эпоху ёсць свой ідэал добрага хлопца. Ваш Вадзім спазніўся. Гадоў на 50. Пойдзем паплаваем. Павучуся у вас і я. Я толькі з вады, і нешта мяне калоціць. Калі Вадзім яе пакрыўдзіць, будзе мець справу са мной. Адзем? Тады адзем? Пачакай, трэба пагаварыць. Наколькі мне вядома, курсы па плаванні праходзяць паспяхова. Я сур'ёзна. Дык жаніся. Дык ты пакажы, на што ты здольны. Вось яна. Дзе ваш добры дзень, доктор? Добрый день. Тут был Максим. Прыйшоў шукаць філасофскі камень. Сядайце. Мяне давно цікавіць, чаму вашы жарты такія банальныя. О, гэта доўгая гісторыя. Цяжкае дзяцінства, недахоп вітамінаў. А чаму, уласна кажучы, вы зацікавіліся мной? Адкуль вы ўзялі? Нехта сказаў Максіму, што хацеў бы пабачыць, як мяне ахоплівае полымя кахання. Я сказала, што ахвотна паглядзела на вас у звычайным полем. Сур'ёзна ненавідзіце? Усімі фібрамі душы. Важна, што ў вас ёсць да мяне моцнае пачуццё, а кахаеце ці ненавідзіце не мае значэння. Інга, сустрэнемся заўтра ўвечары. Навошта? Будзем вывучаць зоркі. Няўжо спутнікі з гэтым не спраўляюцца? Вы чытаеце такія тоўстыя кнігі пра вайну ці пра каханне? А іншых вы не ведаеце? Без малюнкаў. На што вы яе чытаеце? Мне прыемна з вамі размаўляць. Ну, калі мой сучаснік піша роман на 1000 старонак, я не хачу яго чытаць. Я дома. Теорію адноснасці Эйнштейн виклав на одной сторонці. Выкладзеце ціхі дом на адной сторонцы. Дорогая моя, ці ведаеце вы? Не называйце мяне дарагой. Много думаю про вас. Нават бачу вас у сне. Вось я. Мяне гэта не цешыць. Уночы я павінен спаць. Але, товарищ, пры чым тут я? Дапамажыце мне выкинуть вас з головы. Задавальнение. Бывайте. Гэта не выйсце. Расскажите про сябе. Калі буду ведаць ваш характар, густы, звычкі, самі разумееце, ад захаплення нічога не застанецца. Чаму вам так боязна ў мяне любіць? Гэта глуп самагубства, атамная вайна, вялікі. А мирное суіснаванне? Паміж намі? Я пажартавала. Все гэта не для мяне. Вось-вось, я нават і не спрабую даводзіць, што вы мне падабаецеся. Вучыцеся вы на выдатна, і таму нічога не зразумееце. Мне 28 гадоў. Хочаце даведацца, што такое пацалунак? А сам вы цудоўны рэч. Вы не думаеце? Не люблю шчыкоткі. Каб вы не супраціўляліся, у мяне не было жадання вас цалаваць. Можете нават заплюшчыць вочы.
так что ты едешь на болото? Ёсць такая хвороба. Кіроўство. Чуў? У мінулым годзе мне ў галаву прыйшла адчайная думка лячыць кіроўцу. Расказала шэфу, той спачатку посмяяўся, а потым у бальніцы было двое такіх хворых. Мы паспрабавалі і абодва паправіліся. Такога яшчэ не здаралася. Але гэта толькі два факты. Трэба паехаць туды, папрацаваць там гады 3, можа нават больш, праверыць методыку, знайсці найлепшы варыянт, зрабіць 1000 аналізаў. Хутчэй паздаць экзамен. Эффектыўнай жа тэрапіі пакуль што няма. И ты сходна жить на болоте? Туманы, крик ночной птушки, чуть ближей жаба, крум-крум. Больничка маленькая, размешана у хари, а берез навокал бело-бело. Вот только люди неохотно едут праз кіроўню. Няўжо больш ніхто в этом не займаецца? Не, чаму? Клініка. Але як калісьці яе кіраўнік зрабіў докторскую кіроўню. І цяпер адхіляе ўсё, што ёй супярэчыць. Нахабства, правда? Цябе толькі і можна або ненавідзець, або кахаць. Сустрэнемся яшчэ? Калі табе лепш? Паслязаўтра. Спакусник, практыкант самому знайшоў дурніцу. Божа, колькі чаю! Я ж ніколі не бачила столькі чаю. Недокучні екзамени. А ты часом не закахалася? Ось уже як 2 тижні не знаходиш собі місця. У тебе багатая фантазія. Інтуїція. Я не випадково вибрала свою професію. Хіба може бути психіатром чоловік, який не прочитав усього Достоєвського? Уяви собі, може, ведаєш, А со мною так само нешта робиться. Іду по вулиці, бачу якого-небудь мужчину. І раптом він мені здається таким родним, таким близьким. І вивідую його 1000 років. З тебе вийде добрий спеціаліст. однойчы вкладчик математики сказав Эйнштейну, що у його вельми посередні здольності. А може, опроверженные? Де ти збираєшся? Великий поход. Що ти надумала? Человек думает одно, говорит другое, а робить третє. Ти не зустрікаються яни. А де вона пропадає вечорами? Логіка. Ці незводимо. Ні, я ведаю її. Як би тобі сказати? Її цікавість його досліджувати, а кохання у їх просто сябровські відносини. Цілими днями вона торчить у його лабораторії. Я зустрічаю їх у клініці, у інституті, усюди. І не розказуй мені казок про дружбу поміж мужчиною і жінкою. Павло, наша Інга вельми хворая. Серце. Помниш, як я насамлела по операційній? Господь у той же день узяв у її кров. І аналіз був відмовний. Ось, не може бути. Ти розумієш, що це таке? Ён нешта набликав. Лаборантка бачила. Ён 3 рази перевірала.
Ідіотка. Здоровая дзяўчына, кроў з малаком і раптам. Практично яна яшчэ здаровая. Толькі апарат асхольда уловіў некаторыя змены ў хромасомах. Сёння ж паговору за сходзе. Галка, не трэба. Вось я. Прывітанне забыла. А ты чаму не вучыш? Один мой знакомый кажет, что студенты выделяются на выдатников и здольников. Цяпер дзяржаўныя экзамены. Теперь весна. Где моя курточка? Знов на увесь вечер. Хочу затягнуть одного молодого человека у филармонии. Для его это будет еще один крок. Ты обедала? Ой, забыла. Але так же нельга. Выпей хоть чаю. Зараз принесу. Светик, няма гали. Паспрабуй толькі ўцячы. Што ў цябе на шыі? Хлопчик, шкаби. Хто гэта? Мистер. Вядома, гэта няправда. Чему выдумали, что ученые сухары, среди них есть и лирики, и романтики, да и еще какие. Курсиш. А коли я тебе скажу, что у нас все выращено, Вырашана. я вот идея. На такіх не женяцца. На таких, як это разуметь? Ну, як би тобі сказати? Мужчини люблять жанчин з іншим темпераментом. За столом будешь сидеть побольше со мной, добре? Так і ёсць. Фотограма Ільфа. Фотограмма? Якая? Звар'яцець можна. Куди та Светка подівалася? Вось і чай. У мяне ёсць варэнне. Про якую фотограмму вы говорите? Про якую фотограмму мы говорили? Ды так, это я каб супакоіць. Я думала, что ты за Скольдом. Звар'яцець можна. Вось яна, жаночая дружба. Я ведала, что ты ошуквала, развяла комедию. Безнадейная хворая, злоякостная форма. Нават фотограмму показала. Але я не такая дурница. Перестань, перестань. Я все выдумала. Я хотела... Фотограмма. Я не ведаю, может, тут помылка. Як же гэта? Што ж гэта? Непаразуменне, напэўна. И я так думаю. Погляди, там другі шифр. Другі шифр? Правда. Але я ведаю, калі Аскольд ставіць другі шифр. Бедны. Што я начу? Але ж нельга было забывацца. Ну, чаму зараз? Як недарэчы? Инга, родная. Перастань, Светка, ты зрабіла добрую паслугу. Что ты наробила? Нет, с меня врача не выйдет. Вы что, шановные, оглухли? Стукаю. Скажите, Инга дома? Навошта на тебе? Мы споздняемся. А у нас кожный вечер опера, филармония, лирея. Чего не зробишь дзеля мастацтва? Неправда. Ты з ёй не сустракаешься. Неужели я так сказал? Правда ці нет? Говори. Ёсць такие пытанні, на якія нельга адказаць. Правда ці няправда. Напрыклад, пытаюцца: вы дурань, Вадим, скажи ей правду. а у вас не засумуешь. Боже мой, чому мне так не шансує? Что с ёй? Пройди, переучила. Откиньте подручники. Столько годов кары гнули. Для чего? Ці варты люди того, как их лечить. Некие деваки пырнуть один одного ножом, а потом вы сутками не отходите. Пьяны, простудятся под мостом, а вы думаете, будьте удячны? Еще скаргу напишем. Что тебе треба? Сдавайте на тройку. Диплом і зарплата вам гарантованы. Ти ще помніш, як заходить місяць, як виглядає роса на травінці, як у полі співають журуки. Будь ласка, иди. Мне потрібна Інга. Инга? Одні ребуси.
дивне, апошнє викреслює. Інші можуть сказати, махнем у гэтым годі у Ялту, а у наступних вокол Європи. Не буде, нічого не буде. Як жити, коли нема коли жити? А що такое життя, існування, самоствердження? Боже, як мало я ведаю, век училася і дурниця. Дівчата стали такими благословенными, навіть злость бере, а ночью Светка плаче у подушку. І все ж таки, у мене перевага. Ведаю свой термін. Сколько ж засталося? Год, два, еще годов 10, ну, 5. А раптом за гэты час что-нибудь змінилось, як колісці антибіотики. Не, сударь, сеньори, не буде. Як жить, коли нема коли жить? А что покидает после себе врач? Добра письменником, композитором. А что покидает после себе человек? Дети, справы. Первое заключается, а другое. Головное не это. Головное застаться человеком. Вадим, прошу тебя, иди. Я повинен учить. Інга, що гэта означає? 2 тижні ганяюся за тобой, а ты ховаешься, на записке не отказываешь. Что здарилось? Экзамен. Може, я і дурень, але не настолько. Ведаешь, сколько двоек поставили? Первый летит. Мне я тебе бачу з тролейбуса. Ты йшла з хлопцем і сміялася. Гэта хто? Так сказать, пропонуется подумать. А что, коли так? Адзінае, што магло мяне спыніць. Так засумаваў по табе. Ідзі, я тебе нешта скажу. Что с тобой? Чего ты причепился? Дай мне спокой. Мабуть, усе пригожі жанчыны норовистые. Эй, товарищ, не захопляйся. Дай руку. Чуешь, там нечто трапежится. Правда? Что ты приглянул? Чемодан. Это ж сердце. Усе удары через один моє. Через один, а другие кому? Мне треба ж ніяк жить. Скнар. Інший отдал бы все. И все-таки ты некая другая. Что с тобой, девчинка? Вадим, это наше апошнее споткання. У мяне ёсць друг, яшчэ са школы. Ён не тут, доўга не пісаў, а нядаўна прыйшло пісьмо. Я кахаю яго. Выдумываешь, Инга, что было у той вечер, когда мы збиралися ісці ў філармонію? Глянь мне ў вочы. Мы былі сапраўды шчаслівыя. Ненавіджу гэтае мяшчанскае слово, але былі. І няўжо гэта ўсё? Пропадился провод. Вадим, сегодня наш день. Едем в лес, возьмем с собой музыку и повеселимся ж я, натанцуемся, а потом хоть трава не растет. Едем. Не, усё альбо нічога. Иди. Ты еще сустрэнеш свою. Вадим приедет праз некалькі дзён. Інга, я ж бачу, што з тобой робіцца. Дык якому д'яблу патрэбна такая ахвяра? Как же я ведала? Я ніколі не кахала цябе. Захотелось подражниться. Ну, Што было, тое сплыло. Калі я пойду, вернешься. з тобой, каб гаварыць, трэба жалезныя нервы. Ну нічого, самое страшное уже пройшло.
Добрый день. Могу вашить Журавлев? У командировцы месяцы на 2. Что вы кажете? Какая неприемная. Шкода, не верю. А могу запитаться, кто у вас за справа? Сядайте. Дякую. Журавлев был моим посредником. Вас робили некоторые условия на моего аппарата. Дозвольте познакомиться. Аскольд, Паланов, Вадим. Я пропоновал свою методику раннего выявления некоторых захворювань у крові. Сподіваюся, ви розумієте, що означає задовго до розвиття симптомів хвороби прикладно за год поставить накладний діагноз. Дать уроки медиков? На Вито. И повинен сказать, некоторые замежные фирмы заявили, что хочут набыть лицензию. Так и теперь я думаю про новый аппарат с большим диапазоном денег. Значит, той, хто хутко ставить діагноз, хутко і вилечує? Не зовсім. Говорка йде про хвороби не вилечені. Хто захворел, 100% здоровий. Ніхто не вилечується? Пока что нет. Недавно мы проверяли своих студентов. Одна студентка безнадійно хвора. 4 плюси. Спортсмен, видатниця, випускниця. Коли я пропонував їй обслідуватися, кажу, дай пробу крові, будеш видати свій нос. І вона засміялася. Товариші, поки не розлічусь з кілом і на лову, я збираюсь прожити не менше за 100 годов. Як ви сказали, її зовуть? Я назвал имя? Не может быть. У вас там знакомые? Ні, просто цікавлюся. Випадок цікавий. Невже більш нічого нельзя зробити? Пока что нет. Як же так? По сутности, все мы помрем. Але у яе годи? Откуль? Чому? Правда? Судовная, поверь. Свежая, чистая, зеленина. Скажите, у этой дзяўчыны белокров'е? Не зовсім, але конец однолько. А бывает, что ваш аппарат умыляется? Нет. Коли б він зробив будь одну помилку, я відчував по себе легше. Ну, хоть бы один раз на 1000. Виключається за 2 годи ніводної помилки. Врешті, медицині все мовчить. Зусім вероятно, що все обійдеться щасливо. Не треба. А правда суровая. Один доступный коллега сказал про моих пациентов: Аскольдовы могилы. Інший раз я відчуваю, що наводжу жах у людей. Щось ті мені ваші очі не сподобаються. Не зауважаєте стомленості, слабості. Хочете проверим вашу кровь? Это недолго. Скажите, вас коли-нибудь били? Коли вы знакомы с этой девушкой, коли ласка, не говорите, ей это ничего не даст. Поверьте, как был хоть один шанс. Я кохаю, я еду. Стойте! Зойдите у пятницу. Третий С. Добрый вечер. Басейн сьогодні працює? Добре.
уб'ють їх же зброї. Як пацієнт я маю право на увагу врача. Что ж, я слухаю. Між іншим, уже 6. Поговорим на вулиці. Інга, будь моєю жонкою. Ведаєш, надокучила самому сыровать шкарпетки, готовать снедання. Андрей сказал, что все выздоровеет сам. Как ты ведал, какие он хороший. В школе ходил за мной и молчал. Одно еще сказал, принеси мне волшаня. И что ты думаешь? Приволок. И он будет добрый. Інга, я усё ведаю. Что ты ведал? Ну, випадково зустрів врача з лабораторії. І он... Ведаешь, что 4 плюсы, 4 крыжи. И я ведаю. Пусть и кохание наше пришел конец. Дорогий Вадим Вадимович, какое глупство. Я просто перетомилась. Занятки, секция, студия. Важно только отположить. Ось-ось, я переконаний у гэтым. Здасі экзамены, пойдите на полдень. Морское поветра, фрукты, цудовные мясціны Кавказа. Мы яшчэ посмеемся з гэтага оракула. Смех у раю. Прошу тебя. Иди. Хочешь бачить, як я буду становиться брыдкой? А ты уявляешь себе пригожий? Слухай, неужо ты віриш гэтаму глупству? Ці можна наогул верыць нейкаму аналізу? Гэта ж не математика. Коли я не была врачом, А колькі разоў ваш брат ставіць фатальны дыягноз, а хворы жыве і п'е за яго здароўе. Ну, а раптам усё ў парадку. скоро Аскольд снова брал у меня кровь и сказал, что все добро. Вось бачиш, Я спытала, як и месяц назад, а он, так, я дома. усё правильно. Помылки быть не может. Прием закончены. Будешь робить то, что скажу тебе я. На вот так. Ты будешь жить, будешь. Я не отдам тебе. Я кохаю, ты чуешь, кохаю тебе. Ты ведаешь? Ведаю, Мне Свет рассказала. Кто мог подумать? посылают у Новосибирск. По дороге назад спынюся в Москве, обойду усі інститути. Я вчора прилетів з Ленинграда. Був у клініці, яка я говорив з керівником. Ні у нас, ні за межой. Одна надія. Помилку в діагнозі. Гэта ты б сказал, что его пекельная машина не помыляется. Мефистофель ведь не надавал ему по шее. Улезть у яго скуру. Імкнеться робити добро чоловічеству. Что ты сказал, Максим, когда я женился с Юлей? А ты часом неудало жартуєш. А все-таки, Але гэта не кохання, старе. а кто мне скажет, что такое кохание? Хочеш дать їй трошки радості? А сходишек веселки, есть такое оповедание. Ти дренно уявляєш, що такое хворая жонка, осуджена на Околение. кохання, перемагає смерть. І як это ви таки не додумалися? Ти серйозно? Что у нас час может быть серьезным? Твоє кохання принесе їй тільки покути. А ты мудрый. Ти кого-нибудь чекаєш? Ты тут? Сядай. Каву будешь?
Святлана, ён ведае. Ты не повинен сустракаться с ёю. Поспели поховать? Сябры называется. Але ж не ведаю, што у вас было ў скверку тады. Толькі пасля гэтага яна, калі ў цябе ёсць яе, хоць кропля. Хочу прогуляться по городе. Такі дождь? Інший раз дождь, як на заказ. Гаспадара выжили. Мне суседка выезжае. Вызваляецца пакой. Максим, я еду з Інкой. Навошта? Каму патрэбна, каб ты ехала? Хто-небудзь з нашых павінен быць побач. Нельга пакідаць яе адну. Што гэта зменіць? Нічога. Але не спрачайся са мной. Гэта канчаткова. Свеце, я зусім не ідэальны чалавек. Я лепш за іншых бачу. Свае слабасці, недахопы. Паэта з мяне не будзе. Але я кахаю цябе. Я ведаю сваю працу і кахаю працаваць. Так кахаю. А на балотах я буду просто бездапаможны. Самае страшнае, што гаворыш правду. Але я не магу так. Прыйдзецца расстацца. Хирург Заболотья у вас? Да, хлопчика глядите. А что? Ну и мяте. Давно на Полесье такой зимы не было. Ну шорох, один ноги по морозе. Як яна приехала? На тракторы. Чим же яшчэ сюды доберешься? Поехала я по яе на санях, а назад на мяно. Конь не ідзе. Пайшла яна до начальника. Давай трактор. Той, куды так? Яна і так, і сяк. А ён не. Тады яна як кулаком по столе. А на столе шкло. Толькі пырсне во все боки. Хотел у милицию поведомлять. Дал? А як же? У райком позвонила. Тады той гаворыць: гляди, доктор, как ваўки не з'ели. А яна яму: калі з вами злазила, дык з ваўками спраўлюся. Лыжи ніхто не стягне. Гэта ж не город, люди свае. Може, і не ідеально, але що робити? Ми навіть потрібного інструменту не маємо. Самі коли-небудь оперировали. Хірургію я не любила. Коли можна було, то поступала сестра Васильша. Коли раптом отчую собі дренно, видите мені укол, добре? Вам не здоровиться? Ти ні, промерзну в лісі та посміш. Станіться. Так можна і треба братися. Ви ж ураєш. Гэта ж трэба на каляду такое надвор'е. Відаць, пора архангелам на пенсію. Вам кого? Один, як ти знайшов? Рассказал зайцам анекдот про медведя. Двое померли на месте, а третий не зразумел и схотелся показать дорогу. Чому у вас няма ёлки? Страшного нічого нема, але треба оперувати. Это что? Резать живое тело? Не да. Дякую. Видите, моя родная кровинка. Ваш Бог не да. Матуля, це ваше дитя. И он раб Божий. Поймите, тільки худка операція. Вирве хлопчика від удушка. Плоская воля. Бог дам, Бог возьмет. Что люди могут? Молитесь Богу, только Бог, только Бог. Усё от яе залежить. Доктор, хлопчик уже кошки закошкає. Ви чули? Божечка, забери его до себе. И он будет зеленый. Отдайте дитятка, слезинку, мою горку. Тільки під розписку. Что? Крыжики поставить, руки отсохнут. Ніяких розписок. Не веду.
операция. И хопить. Лиходеи! Только по спробуйте резать. Оперировать! Я мать. Згодна не маю права. Коли Даша кримінал. А вы добро выучили юриспруденцию. Такое житье. Вы поедете, а я... Житье, уявите, не только такое. За все буду отказывать я. Послухайте, ви тут уже Другий год и другий год уже хороши, не маю спокою. На что вам это? Хочу зробить характеристику у аспирантуры. Ну, пора. Я с тобой. Доктор Гренна! Мне никто не звонил. Ужо раніца, я на тебе клічу. Святлана, неужо гэта ўсё? Ты показывал, я специалистом, доставал самые новые препараты. Полгода ляжыць, амаль полгода. Иди до яе, Потым иди, раскис. яна не павінна бачыць мяне таким. Толькі подумать, я лечила его за идеал мужчины. Чаго ты хочаш? Коли яна отчует, что ты, твоя вера опошняя. Калі прыедзе кансультант? А сколь? С годины на годину. Што, той самы? Няхай хто другі. Без глупства. Ніхто лепш за Аскольда у гэтым не разберэцца. Добра. Галка, мы сёння ж перавязем яе ў клініку. З галавы нават выкінь. дома лепш, утульней. Калі былі студэнткамі, змяшчаліся ў малюсенькім пакойчыку. А зараз Інга спіць. ты шчаслівая з мужем? Цяпла не хапае на гэтай зямлі. Звычайнага чалавечага цяпла. Людзі хаваюць пачуцці. Хаваюць, не ведаюць, дзе іх несці. Не думаеш прыбірацца сюды? А ведаеш, мы робім цікавыя досліды па героі. Што ў цябе з Максімом? Мне заўжды падабаліся людзі, у якіх двойчы 2 – 5. У яго 4. Заўсёды 4. Я хутка гэта зразумела. Аскольд, збірайся жаніцца. Смеешься. Калі ты написала зимой, я была в институте. Рассказала ему про Инку, а ён цікавы выбор. Я кажу, трэба нечым дапамагчы, а ён яны ведалі, што іх чакае. Такі ж выпадак модель. Страшно подумать, я хотела быть его жонкой. Ідзе, побачу Ленку. Где? Там. Алла, я не могу. Добре, що в такий момент разом. Я купил все и тое в магазине.
Давно? Нет. У яе павінны былі узяць кроў для аналізу. Што ён сказаў? Ничего. Молчит. Незразумелый, невероятный парадокс. Что? 1 на миллион, не больше. Господи, я ничего не разумею. Здається, яна буде жить. Што вы сказалі? Хвороба проходить. Як праходзіць? А чому ви? Вы сур'ёзна? Я не знаходжу у яе адзнак хвороби. Яна ведае? Дивно, вельми дивно. Чим я не лечу? Чим ми її лячили? Не ведаєш, чим гэта лечусь? Гэты хлопец зрабіў тое, што не ўдавалася нікому. Закрэсліць 4 крыжы. Давайте будем обедать. Яна стала яшчэ прыгажэйшай. Не гледзячы на хваробу. Інга, сонечны зайчык. Мне здаецца, Аскольд, тады ты поставіў неправильный диагноз. Я помилился, Так, але хто з тих, кому я даты застаўся жив? Я мог помилиться, допустим, у іншых випадках, але не тут. Што адбылося, не ведаю. ты нешта не лічыў. Яе была цяжкая хвароба. Цяжкая, але не гэта. Глупство. Прызней. Чаму ты такі разбудзены? Ты разумееш, што гаворыш? Ты і хто ведае гэта лепш? Ты ці я? Адышоў ад людзей, адмовіўся ад кахання, і жыццё адпомсціла табе. Нават навука, твая навука цябе пакарала. Я раблю гэта для сотен таких, як яна. Гуманізм без чалавека. Мне сподобаўся узровень ваших даследаванняў по кіру. Захочаце в наш інстытут? Каля ласка. Я випадково чув вашу розмову про перший тайм. Мяне гэта не палохае. Выбры і другі. На тым стаім. А ты можаш ехаць у аспірантуру. Яна хоча, ви зайшли. Няхай спіць. Девчатки, только вера, надея и кохание выратовали меня от хворобы. Тому кохание – это Бог, а Бог – это кохание.
разглядеть небеса и почуть победные аккорды. Треба нам триматься коронем, это продков наших нам парада, как пустить наперед.